Лявонпаль вельмі далёка ад Флорыды. І нашае апавяданне пра яго мы пачнем здалёк. Калісьці, даўным-даўно, жыў-быў князь Бай, у якога былі два вялізныя сабакі, якія ахоўвалі ягоныя ўладанні. Калі Бай пастарэў, ён падзяліў усе свае багацці паміж сынамі, але ягоны малодшы сын, Белаполь, падчас гэтага падзелу быў на паляванні. Калі ён вярнуўся, бацька аддаў яму двух сваіх сабакаў, Стаўры і Гаўры, і загадаў выпусціць сабакаў з дому. Колькі зямлі яны за дзень змогуць абабегчы, столькі і дастанецца Белаполю. Злавіў Белаполь дзвюх птушак, адну на заходнім ускрайку лесу, а другую на паўднёвым, і выпусціў іх. Адна птушка паляцела на захад, за ёю пабег адзін з сабакаў. Другая птушка паляцела на поўдзень, і другі сабака пабег за ёю. Так утварылася Беларусь. А па слядах сабакаў пацяклі дзве самыя доўгія ракі Беларусі – Дняпро і заходняя Дзвіна. У Латвіі яе называюць Даўгава. Некаторыя гісторыкі лічаць, што заходняя Дзвіна – гэта тая рака, якую антычныя географы называлі Эрыдан па імені бога рэк. У раннім сярэднявеччы па ёй праходзіў шлях з варагаў у грэкі. У гэтых мясцінах пасяліўся князь Белаполь, і ад яго пайшоў мясцовы беларускі народ. На беразе Дзвіны, за 6 міляў ад мяжы з Латвіяй, знаходзіцца маленькая беларуская вёска Лявонпаль. Але перад тым, як пачаць наш аповед пра Лявонпаль, яшчэ адзін гістарычны экскурс пра горад Вену і польскіх лятучых гусараў. Асманская імперыя на працягу 300 гадоў захоплівала розныя рэгіёны ў Еўропе. У канцы верасня 1529 года велізарнае турэцкае войска падышло да Вены і атачыла горад. Аднак, з-за непагадзі туркі страцілі мноства гарматаў і ўючных жывёлаў, а многія з ваяроў захварэлі. Таму, пасля 17 дзён аблогі, яны былі вымушаныя адысці ад сценаў Вены. Другая аблога Вены туркамі пачалася ў ліпені 1683 года і доўжылася амаль 2 месяцы. У пачатку верасня турэцкія сапёры ўзарвалі некалькі участкаў гарадскіх сценаў. Гарнізон і жыхары Вены апынуліся ў адчайным становішчы. На дапамогу Вене прыйшло войска пад камандаваннем Яна III Сабескага, караля польскага і вялікага князя літоўскага. Раніцай 12 верасня пачалася вырашальная бітва саюзнага войска, палякаў, аўстрыйцаў і немцаў з туркамі. Увечары 12 верасня у бітву ўступілі 20 000 кавалерыстаў пад асабістым камандаваннем Яна Сабескага і прымусілі турак адступіць. Перамога ў гэтай бітве спыніла заваёўніцкія войны Асманскай імперыі ў Еўропе. У сярэдзіне 18 стагоддзя Мікалай Тадэвуш Лапацінскі набыў маёнтак Чурылавічы і пераназваў яго Лявонпаль у гонар свайго бацькі Лявона Лапацінскага, удзельніка Венскай бітвы. У 1769 годзе Мікалай Лапацінскі пабудаваў у Лявонпалі невялікую сядзібу у стылю позняга барока, побач з якой разбіў французскі парк. Мікалай Лапацінскі у сваім згубленым сярод лясоў і балот Лявонпалі сабраў вялікую бібліятэку. Разыначкай палаца стала карцінная галерыя. Кажуць, што там было нават 4 палотны Рубенса. Сын Мікалая Лапацінскага, Ян Нікадзім, працягнуў збіраць у лявонпальскай сядзібе
кнігі, дакументы і прадметы мастацтва. Ян Нікадзім, як і ягоны бацька, займаўся палітыкаю. Быў мсціслаўскім харунжым, а потым ваяводам. А яшчэ ён быў мастаком-гравёрам. Пасля першага падзелу Рэчы Паспалітай па заходняй дзвіне стала праходзіць мяжа з расейскай імперыяй, і Лявонпаль ператварыўся ў памежнае мястэчка. У 1791 годзе Ян Лапацінскі паставіў каля берага дзвіны мемарыяльную калону ў гонар Канстытуцыі 3 траўня 1791 года, каб увекавечыць месца, дзе заканчваецца свабода і пачынаецца несвабода. Канстытуцыя была прынятая Сеймам Рэчы Паспалітай, асабістай уніі Каралеўства Польскага і Вялікага княства Літоўскага 3 траўня 1791 года. На працягу 123 гадоў пасля таго, як у 1795 годзе Рэч Паспалітая спыніла сваё існаванне, Канстытуцыя 3 траўня была сімвалам надзеі на аднаўленне незалежнай дзяржавы. Гісторыкі лічаць, што Канстытуцыя 3 траўня стала другой у гісторыі кадыфікаванай нацыянальнай канстытуцыяй пасля Канстытуцыі ЗША. Лапацінскія прынялі актыўны ўдзел у паўстанні 1830-31 гадоў. За гэта расійскія казакі захапілі і разрабавалі іхнюю сядзібу. Неўзабаве царскі ўрад канфіскаваў Лявонпальскую сядзібу. Да пачатку 20 стагоддзя Лапацінскія змаглі выкупіць сядзібу ў Лявонпалі, і яна зноў стала культурным цэнтрам краю. У час савецка-польскай вайны сядзіба моцна пацярпела ад артылерыйскіх абстрэлаў. Апошні ўладальнік сядзібы, польскі гісторык і калекцыянер Яўсебій Мар'ян Лапацінскі, перадаў сядзібны дом каталіцкай царкве і аплаціў яго перабудову ў касцёл. У 1939 годзе Лявонпаль быў вернуты Беларусі. Сядзіба Лапацінскіх пасля Другой сусветнай вайны была перададзеная мясцоваму калгасу. Зараз яна закінутая і паступова руйнуецца. Акрамя сядзібнага дома, у Лявонпалі ёсць яшчэ адзін архітэктурны помнік – драўляная Траецкая царква, пабудаваная ў 1774 годзе. Вуніяцкая Траецкая царква была перададзеная праваслаўным, якія разбурылі вежы, а над дахам надбудавалі невялікі купал. Нягледзячы на ўсе выпрабаванні і страты, затоены ў лясах і балотах Лявонпаль захоўвае сваю магічную атмасферу, а пакінутыя нам продкамі помнікі – гэта сімвалы цывілізаванасці і свабоды.